Прывітанне, шаноўнае гаспадарства. Меня зовут Юрий Дракохруст. Я хочу представить вам даследаванне нашага шаноўнага калегі, старэйшага даследчыка Цэнтру новых ідэяў Геннадзя Коршунова. Тэма яго сённяшняга выступу – гэта вобраз беларускага рэжыму, агрэсар ці апякун. Як сёння беларускі рэжым спрымаюць грамадзяне Беларусі і як мяняўся гэты вобраз. Адказы былі грунтаваныя на выніках адмысловага онлайн-апытання, якое правёў Геннадзь са сваімі калегамі, а таксама на выніках іншых даследаванняў. Дадзеныя былі прааналізаваныя пры дапамозе канцэпцыі калектыўнай траўмы. Цяпер некалькі, так бы мовіць, дысклеймераў. Па-першае, мы ў прямым эфіры ў YouTube-канале Цэнтру новых ідэяў, так што там ідзе прямая трансляцыя. Мы паслухаем і паглядзім зараз прэзентацыю Геннадзя. Падчас яго выступу і там, і тут у чаце Зума вы можете задаваць свае пытанні. Таксама потым зможаце задаць пытанні як в чаце, так і падняўшы руку, націснуўшы на адпаведную кнопку ў вашым аккаунце ў Зуме. Я вам дам слова. Калі вы не хочаце засведчваць сваю асобу, лепш задавайце пытання ў чаце. Але тым не менш, калі вы хочаце падняць руку, хто не ведае, у меню ўнізе вашага аккаунта трэба націснуць кнопку «React», выпадзе яшчэ адно меню, і там будзе кнопка з паднятай рукой. Вось, на гэтым все мои дысклеймеры сканчаюцца, і я з задавальненнем даю слово Геннадзю. Калі ласка, Геннадзь. Дякую, Юрий. Рады бачыць, шановне гаспадарства, усім прывітанне. І давайте мы, напэўна, адразу і распачнем. Так, наше даследаванне. Вобраз беларускага рэжыму. Агрэсар-прыгнятальнік альбо апякун. Насамрэч, даследаванняў беларускага рэжыму існуе, як мы ўсе ведаем, даволі шмат, але яны пераважна ўсё ж таки больш такія паліталагічныя і апісваюць яго канцэптамі: патэрналісцкая дзяржава, султанізм і гэтак далей. Між тым нам падалося, што вось такая паліталагічная тэрміналогія не заўсёды дазваляе зразумець унутраную дынаміку ўспрымання рэжыму менавіта грамадствам. То бок таго, як людзі ўспрымаюць беларускую ўладу, які вобраз беларускага рэжыму ў вачах саміх беларусаў. Гэта варожы прыгнятальнік рэжым, альбо ўсё ж таки эфектыўны апякун. Каб адказаць на гэтае пытанне, мы рэалізавалі адмысловы праект. Базай эмпірычнай яго стала некалькі апытанняў, дзе, безумоўна, галоўным было наша адмысловае інтэрнэт-апытанне, якое мы правялі ў траўні 2025 года. Але разам з тым мы выкарыстоўвалі максімальна выкарыстоўвалі дасяжныя даследаванні сацыялагічныя і за минулыя гады. НСПД, Інстытута сацыялогіі НАН Беларусі, даследавання Chatham House, то бок тыя, якія тым ці іншым чынам былі датычныя нашай тэмы даследавання. Гэтыя лічбы, якія мы атрымлівалі, мы намагаліся асэнсаваць праз рамку траўма-статус. Зараз гэта даволі вядомы падыход, які выкарыстоўваецца для вывучэння і палітычных рэжымаў, і іх вобразаў, так і механізмаў іх легітымацыі. Это не першае наше даследаванне ў межах калектыўнай траўмы, в межах траўма-статус, але зараз мы засяродзіліся менавіта на ўспрыняцці рэжыму. Але галоўная такая рамка застаецца той же самай. І асноўная ідэя ў тым, што маштабны калектыўны досвед траўмы, правильно казаць, траўматычны досвед, ён не аўтаматычна прыводзіць да з'яўлення калектыўнай траўмы. Апошняя ўзнікае толькі пасля таго, як яна асэнсавана як такавая і ўпісана ў траўматычны як траўматычны досвед упісана ў пэўную сістэму, калі вызначаецца, хто ахвяра, якія падзеі менавіта робяць суб'екта ахвярай,
Ну і часам вызначаецца, а хто агрэсар, хто крыніца траўм. Выкарыстанне гэтай рамкі таксама вызначана тым, што шмат якія з палітычных рэжымаў выкарыстоўваюць траўматычныя падзеі на сваю карысць. Перш за ўсё, для сваёй легітымацыі. Гэта называецца інструменталізацыя траўм. Таксама траўмы абіраюцца. Абраная траўма, так званая, да, праз якую ўлада фармуе межы сваіх і чужых. Фактычна кіруе калектыўнай памяццю і намагаецца ўмацоўваць адзінства грамадства. Дадаткова выкарыстоўваем паняцце менеджер траўмы. Гэта той суб'ект, якраз такі, які інтэрпрэтуе калектыўны вопыт, але не у залежнасці ад кан'юнктуры можа інтэрпрэтаваць яго так ці не, можа абіраць на адным этапе адну траўму як галоўную, на другім другую. Вось. Ну і ў нашым кантэксце вельмі важна, што менавіта менеджер траўмы вызначае, якія групы будуць выконваць ролі ахвяры, а якія агрэсары. Пачнем з кантэксту. Спачатку найноўшай беларускай гісторыі, але хуценька, каб зразумець, дзе мы знаходзімся зараз. Так, 90-е, асабліва першая палова, гэта час атрымання траўматычнага досведу ад развалу ССР і наступнага хаосу. Гэты перыяд даволі добра вывучаны, і ёсць кансэнсус адносна таго, што менавіта ў той час Лукашенко выкарыстаў той час, тыя перажыванні, каб прасунуць беларускаму грамадству такі пэўны траўматычны кансэнсус. Адмову ад рызыкі і палітычных свабод на карысць бяспекі і стабільнасці. Як кажуць адмыслоўцы, гэта сапраўды адзін з варыянтаў менеджмента калектыўнай траўмы, такі аўтарытарна-патэрналістычны варыянт. І гэты варыянт доўгі час збольшага задавальняў беларускае грамадства. Аднак з цягам часу гэтая траўма 90-х паступова губляла сваю вастрыню. Ну, як мінімум праз тое, што прыходзілі новыя пакаленні, але і старыя не так моцна ўжо пачыналі сумаваць па таму часу. Хаця прапаганда працягвала перыядычна ўзгадваць бандытызм, нішчымніцу 90-х, да якіх беларусаў нібыта выратаваў і дасюль ратуе толькі Лукашенко. Разам з тым, рэжым усё больш ашчаджаў выдаткі на падтрыманне належнага ўзроўню сацыяльнага дабрабыту і эканамічнай бяспекі, як бы пакрысе кажучы, ну давайте вы самі ўжо. Памятаем, што на гэта добра паўплывалі і вельмі дынамічныя стасункі з Расіяй, перыядычныя такія войны памежна-таможанныя, мытныя і так далей. Праз тое ствараліся магчымасці і стымулы для развіцця суб'ектнасці розных груп грамадства, але без магчымасцяў маніфестацыі сваіх інтарэсаў, тым больш палітычных. І паміж дзяржавай і грамадствам пачынала фарміравацца, з'яўляцца, нарастаць дыстанцыя, якая паступова змяняла ролі і рэжыму, і грамадства. Фактычна атрымоўвалася, што рэжым паступова сам пачынаў адмаўляцца ад такога паўнавартаснага апякунства. Усё больш кажучы, вы давайце самі. А грамадства паралельна з гэтым крок за крокам казала: окей, мы будзем самі, і ў межах бізнесу, і ў межах грамадскай нейкай самаарганізацыі, і тым самым адыходзіла ад пазіцыі ахвяры. І вось галоўныя такія некалькі адбіткаў ёсць па часу. 20-й год, 20-21. Па-першае, ковід такі выкрыў тую дыстанцыю паміж рэжымам і грамадствам, якая назапашвалася фактычна дзесяцігоддзя, і зламаў былы траўматычны кампраміс. Пра стратэгію ковід-дысідэнцтва рэжым фактычна амаль канчаткова адмовіўся ад функцыі апекуна, а грамадства заняло праактыўную пазіцыю, сэнсавала сілы свае, і вось гэту ролю ахвяры адрынула. Заканамерным наступным крокам было жаданне перафарматаваць папярэднія стасункі ахвяры і агрэсара альбо апекуна. Насамрэч, і апекун і агрэсар у пэўным сэнсе гэта два бакі аднаго медаля. Масавыя пратэсты сталі кульмінацыяй вось гэтага працэсу жадання і пераасэнсавання. Зразумела, што
гэта ўсё было падаўлена жорсткімі рэпрэсіямі, якія, як мы ведаем, працягваюцца і дасюль. Але хоць беларускае грамадства, асабліва пратэсная частка, атрымала агромністы траўматычны досвед, чаму і казаў на пачатку, што траўматычны досвед не роўны траўме. А вось гэтай актыўнай часткі грамадства, для добрай часткі з іх, то было не траўма, хутчэй, а станаўленне суб'екта героя. Няхай і трагічнага, таму што не перамаглі дасюль, але героя, не ахвяры, это важна. А для рэжыму тыя падзеі гэта здрада з боку народа і пэўная экзістэнцыйная траўма, якая ставіць пад сумнеў легітымнасць і само існаванне рэжыму, што прабачыць зразумела нельга. Рэжым выкарыстоўваў не толькі рэпрэсіі як такія, але і дзейнічаў насамрэч сам як агрэсар у траўме. Это супервыдатна бачна, напрыклад, калі паглядзець пра работы, напісаныя да нашых падзей, ну, напрыклад, Гелада Хіршбергера. Да? Агрэсар у траўме, 4 асноўныя стратэгіі: адмаўленне падзеяў, перапісванне гісторыі, замарозка асэнсавання. Наш рэжым робіць усё гэта менавіта так. Але зараз крыху не пра гэта, ўсё ж такі як спрымаецца і як менеджеруецца ў пэўным сэнсе вось гэта калектыўная траўма. Акрамя рэпрэсій, рэжым выкарыстоўвае іншыя методыкі траўматычнага менеджменту. У прыватнасці, вось гэта спроба стварыць сваю выбраную траўму. Праз увядзення ў 21 годзе, як мы памятаем, была вынайдзена такая формула альбо канцэпт генацыд беларускага народу. Вось менавіта гэты канцэпт, гэтая ідэя прасоўваецца ва ўсіх каналах прапагандысцкіх, каб ёй замяніць траўму 20-х. Да? З аднаго боку, а з другога боку зацвердзіць статус ахвяры, беларускага ахвярнага народа. Вось. І такім чынам у грамадскім успрыманні замацавалася два супрацьлеглыя вобразы рэжыму. Рэжым як агрэсар і прыгнятальнік, які сілай і гвалтам падпарадковвае грамадства з аднаго боку, а з другога боку як апякун, які ўсё ж таки ратуе краіну ад хаоса, пагроз. Вось, калі так абагулена паглядзець па дадзеных даследаванняў, то ў 21 годзе першы вобраз, рэжым прыгнятальнік, мог падтрымлівацца прыблізна паловай беларускага грамадства, прынамсі гарадской часткай. Другі вобраз, хоць і аўтарытарый, але апякун, да, той, хто клапоціцца пра народ, заберагае яго, гэта, хутчэй, на той час быў блізкі, прынамсі, чвэрці беларускіх гараджан і вельмі моцна прасоўваўся і зараз прасоўваецца ўсёй прапагандысцкай машыны. І тут мы падыходзім да другой вельмі важнай кропкі. Да? Першая была 20-й год, другая кропка 22-й. Вось 22-й, ну, люты, зразумела, да? Паўнамаштабнае ўварванне Расіі ва Ўкраіну, у тым ліку праз беларускую тэрыторыю. І гэты год вельмі моцна паўплываў на ранейшы парытэт вобразаў, іх долі, якія адгукаліся беларускаму грамадству. Даўшы тэрыторыю для нападу, рэжым Беларусі стаў суагрэсарам у вачах знешняга свету, у вачах прадэмакратычнай часткі грамадства і ў дыяспары, прынамсі, у тым ліку. Аднак, унутры краіны сітуацыя была значна больш супярэчлівая. Да? На фоне антываеннага кансэнсусу, які насамрэч усталяваўся яшчэ да пачатку вайны. Быў адно даследаванне Chatham House якраз таки напярэдадні, і там вось гэты кансэнсус, ён быў відавочны ў беларусах. Плюс чаканне звязанага з вайной эканамічнага крызісу. І вось калі гэтыя дзве рэчы не стрэлілі, умоўна кажучы, да? Калі хутчэй наадварот у іх кірунку падзел справы ў Беларусі адбываліся ў станоўчым такім накірунку, гэта вельмі моцна згуляла на карысць рэжыму, да? Таму што беларускія войскі у выніку ўдзелу вайны не ўзялі, расійскія войскі
з Беларусі выйшлі. Эканамічнага краху не адбылося, нават больш плюс-мінус развівалася ўсё стабільна. У выніку у вобразе ўзмацніўся вось той стары традыцыйны, ну, у пэўным сэнсе складнік гаранта стабільнасці. Да? У пазней у перадвыбарных даследаваннях было бачна, што Лукашенко сапраўды успрымаецца большай частку людзей як той, хто не дапусціў уваходу Беларусі ў вайну. Ну, скажем так, войскамі як мінімум. Да? Таму што по-рознаму людзі успрымаюць у Беларусі і ставяцца да вось гэтага тэрміну саўдзельнікі ў вайне. Кажуць, так не ўвайшлі. Значыцца, войскамі не ўвайшлі, значыцца, удзелу ў вайне няма. Вось у тым жа даследаванні зноў жа пыталіся пра асноўныя ідэі даследавання Chatham House, беларускай ініцыятывы Chatham House перадвыбарная. Значит, цікава было пытанне, адкрытае пытанне аб ключавых ідэях у перадвыбарнай кампаніі Лукашенка. Самым распаўсюджаным адказам, сфармуляваным адказам, было якраз такі мір і бяспека, што як бы гуляе вось на гэты тэзіс пра ўзмацненне складніка абаронцы. Але таксама, мне падаецца, вельмі важна, мы часцяком вось прапускаем тых людзей, хто адмаўляецца адказваць альбо кажа, я не ведаю, што адказаць. Яны сапраўды не ведаюць. Дык вось амаль палова апытаных, яны не ведалі, што адказаць пра асноўную ідэю Лукашенка. Зразумела, што ёсць тыя, каму гэта не цікава, хто адмаўляецца ўвогуле з ім кантактаваць, але фактычна гэта семантычная пустэча. Ён ёсць і ўсё. Што ён нясе там, зусім незразумела. Да? Проста эмацыйная такая успрыняццё як гаранта стабільнасці і спакою без вялікіх сэнсаў. У пэўным такім разуменні я б казаў, што ў гэты час, на пачатак, вось у той час, у 22-23 годзе, ідзе палярызацыя, пастраецца супрацьлегласць вось гэтых складнікаў рэжыму. Альбо суагрэсар, агрэсар, прыгнятальнік з аднаго боку, з другога боку такун, заступнік, міратворац, той самы гарант стабільнасці. Да? Што мы маем зараз? Зараз мы падыходзім да таго перыяду, калі гэта у пэўным сэнсе яшчэ трэба зразумела правяраць. Таму што трэба глядзець, як будзе ісці дынаміка ў далейшым, што будуць паказваць наступныя даследаванні. Але зараз я дазволю сабе ўсё ж такі канстатаваць наступнае. Пасля амаль 4 гадоў расійска-украінскай вайны вось гэты ваенны фактар, ён пачынае ўсё ж такі пакрысе губляць сваю вастрыню для беларусаў. Ён пакрысе пачынае губляць свой уплыў на вобраз рэжыма ў вачах беларускага грамадства. Мы бачым па даследаваннях, напрыклад, што вастрыня вайны, адчуванне яе загрозы, яно даволі добра зніжаецца. Зараз, вось па нашаму даследаванню, пагрозы ўдзелу ў ваенных канфліктах і міжнародных канфліктах баяцца, груба кажучы, 28% апытаных. Важная праблема гэта толькі для гэтай часткі людзей. 3 гады назад, ну, можа больш, у 22 годзе узровень занепакоенасці з гэтай нагоды быў у 2 разы вышэйшы. Зразумела, што там крыху іншыя пытанні задаваліся па-іншаму, але ў 2 разы. Гэта моцна. На зараз цяпер пагроза ўдзелу ў вайне займае толькі 4-е месца. Больш за ўсё яна вызывае занепакоенасць у мужчын і ў людзей ва ўзросце 45+. А першыя 3 месцы займаюць эканамічныя пытанні. Нізкія заробкі, рост цэнаў, маленькія пенсіі. Вось гэтыя эканамічныя
праблемы, якія стаяць перад грамадствам, якія грамадства высоўвае на першае месца, з аднаго боку можна сказаць, што так было заўсёды. Да? І амаль у кожным грамадстве можна казаць, што людзі незадаволеныя ні зарплатай, ні коштамі і гэтак далей. Але калі мы групуем шэраг пазіцый менавіта эканамічнага кшталту і паглядзім, як вось гэтыя згрупіраваныя дадзеныя мянялись фактычна дзесяцігоддзямі, ну, па дадзеных інстытутах сацыялогіі, якія мы пералічылі толькі для гарадскога насельніцтва, то атрымліваецца, што на першае месца выходзяць праблемы не коштаў, да, не цэнаў, як было заўсёды у папярэднія гады. Цэны, інфляцыя, тарыфы ЖКХ і гэтак далей. А на першае месца выходзяць узроўні заробкаў у пенсій. Падаецца, ну, зноў жа, гэта хутчэй у межах такой гіпотэзы, якую трэба яшчэ на будучае правяраць і глядзець, ці яно пацвердзіцца. Але падаецца, што гэтая змена сведчыць аб нарастанні суб'ектыўнай значнасці эканамічных праблем. Калі раней людзі проста, груба кажучы, былі незадаволены коштамі, зараз яны кажуць, што нам грошай ужо не хапае на пражыццё. У падтрымку гэтага тэзіса такія яшчэ некалькі момантаў, якія крыху ў бок, але мне падаецца, што ўсё гэта гульня ў адзін бок. У гэтым годзе, як сведчуць дадзеныя, запазычанасць насельніцтва перад банкамі дасягнула максімума за ўсю гісторыю незалежнай Беларусі. Грошай не хапае, і гэтая залежнасць дасягла да 29 мільярдаў. Хутчэй за ўсё, гэта будзе працягвацца. Другі момант, паводле дадзеных маніторынгу бюрока, у другім квартале, цікава будзе паглядзець наступныя дадзеныя, пачалося зніжэнне індэкса спажывецкай упэўненасці хатніх гаспадарак. Перыядычна зразумела, што гэты індэкс то падымаецца, то апускаецца, але зараз мы бачым гэтае зніжэнне на працягу 2 кварталаў актуальнага года. У папярэднія, скажем, перыяды з пачатку вайны такога не было. Вельмі цікава будзе паглядзець на трэці квартал. Ну і астатнія там эканамічныя паказнікі сведчаць, што эканамічнае становішча, якое доўгі час ацэньвалася станоўча з-за нізкай базы чаканняў 22 года, зараз усё ж такі, хутчэй за ўсё, вось гэтыя чаканні перасталі абапірацца на ваенны фактар. Але будзем глядзець, што будзе далей. Ну, гэта параўнанне з дадзенымі інстытута, і вось гэта тое, што я казаў. Да? Інфляцыя і кошты звычайна, ну, за выключэннем верасня 2020 года, калі зусім па-іншаму людзі думалі, на першым месцы былі інфляцыя і кошты. А зараз у нас выходзіць занепакоенасць навіта ўзроўнем сваіх заробкаў, што не абстрактна, вельмі канкрэтна адбіваецца на жыцці кожнага. Дадатковы момант. Дынаміка ўспрыняцця эканамічных праблем звязаная з запытам на палітычныя змены. Гэта спецыфіка ўжо не толькі гэтага году, але і раней адзначалася, што ёсць запыт на выбары, на лібералізацыю, паслабленне кантролю з боку дзяржавы, тыя ж самыя чаканні палёгкі у рэпрэсіях, якія цягнуцца дасюль, да, былі, хаця людзі казалі ў апытаннях, што як бы хацелася б, але даць веры на тое, што яно спраўдзіцца, ну, не выпадае, на жаль. І гэта, на наш погляд, сведчыць аб тое, што надыходзіць сітуацыя, у якой здольнасці рэжыму выконваць свае функцыі апекуна, асабліва эканамічна, да, яны ўсё больш ставяцца пад сумнеў. І актуальнасць вось гэтага складніка міратворца, яна таксама ўжо прыедаецца, яна ўжо не актуальна. Прынамсі, пакуль у межах той дынамікі, якую мы зараз назіраем. Так?
Так. І ў гэтай сувязі ўзнікае пытанне, а што мусіць дзяржава рабіць? Ну, як рэагаваць на сучасныя праблемы, якія стаяць перад грамадствам? І тут вельмі цікава. Як гэта не дзіўна, галоўнай, адной з галоўнай, там не такія вялікія розніцы паміж лічбамі, да? Адной з галоўных задач становіцца забеспячэнне правоў і свабод грамадзян. У нашым даследаванні гэтую задачу абазначылі 42% апытаных. Амаль адразу за ёй стаіць задача даць магчымасць зарабляць. Вось таксама вельмі добра, да? Не атрымліваць у межах сацыяльнага размеркавання, што там далей магло быць у астатніх варыянтах, а зарабляць самому. Это ўжо суб'ектная пазіцыя. Тут яшчэ спашлюся на вераснёўскае апытанне, якое праводзіла Айсанс. Там таксама у іншых фармулёўках з іншымі варыянтамі адказу, але задавалася пытанне аб тым, якія задачы мусіць вырашаць улада найперш. Там таксама ёсць такая задача была, як абарона правоў і свабод чалавека. У тым даследаванні яе адзначылі 71 чалавек. Крыху розныя фармулёўкі, розныя варыянты, але важнасць вось гэтай задачы, яна відавочная. Это мы звязываем з тым, што людзі бачаць і адзначаюць вось гэту занадта рэпрэсіўную палітыку рэжыму, ад чаго хацелася б ужо неяк пазбавіцца ці зменшыць гэты момант. Мы параўналі яшчэ дадзеныя са звесткамі даследавання Інстытута сацыялогіі над Беларусі. Крыху розныя фармулёўкі, але калі групіраваць, то вось гэтая задача забеспячэння правоў і свабод чалавека, она заўсёды была даволі высокая. І, як мы бачым, застаецца важнай і зараз. Але тут вось такі нюанс. Для розных груп насельніцтва гэтая задача важная па-свойму. Асабліва значная яна для мужчын, людзей ва ўзросце 45+. А вось для моладзі гэты прыярытэт значна менш важны. Калі сярод з больш старэйшых яго азначаюць там у сярэднім 45% і першае месца ў іерархіі задач, то сярод моладзі гэта толькі 6-е месца і толькі 26% яго абазначылі. Пра іншыя задачы, калі казаць, то там гарантаваная людзям магчымасці зарабляць, пра што мы казалі, захаванне нейтралітэту і неўдзел у вайне. Важная задача, і якая таксама ў пэўным сэнсе гуляе на карысць Лукашэнку. Стымуляванне эканамічнага росту, захаванне незалежнасці і суверэнітэту краіны. Выбачаюсь, нешта мне збіваецца. Задачы. І калі мы кажам пра задачы, то ўзнікае заканамернае такое пытанне. Задачы ёсць, але наколькі ўлады добра з імі спраўляюцца? Атрымліваецца, што спраўляецца дзесьці ў сярэднім так на троечку. Тое, што спраўляюцца 40, 34, што ўлады не спраўляюцца, альбо хутчэй не спраўляюцца, і чвэрць амаль не змаглі ацаніць. І зноў жа, тут цікава, як сярод розных груп успрымаецца вось гэта поспехі ўлады ў гэтым напрамку. Тое, што ўлада найбольш хутчэй спраўляецца альбо цалкам, кажуць хутчэй жанчыны. І зноў жа кажуць пра гэта хутчэй моладзь. Жанчыны кажуць, што спраўляюцца 46, мужчыны 35, і калі моладзь кажа, што спраўляецца это 58%, то сярод рэспандэнтаў 35+, толькі 39. Вось. Это такі, мне здаецца, важны момант.
І яшчэ адзін такі блок, які падаецца вельмі важным, это тое, як людзі бачаць агулам, ну, такі скалярны вектар, што дзяржава робіць, як яна паспяхова робіць на карысць і сабе і людзям, якія ў яе былі поспехі і правалы за апошнія 5 гадоў, ну, то бок пасля 20 і 30 гадоў, умоўна кажучы, за час кіравання Лукашэнка. Так вось дзіўна, што, груба кажучы, 2/3 не змаглі адказаць на гэтае пытанне. Ну, гэта было адкрытае пытанне. Так, даволі складана рэспандэнтам часцяком адказваць на адкрытыя пытанні. Асабліва, калі гэтыя тэмы не абмяркоўваюцца, альбо яны такія забароненыя, напрыклад, да? Але каб 2/3 не маглі адказаць, гэта даволі такі нечаканы варыянт. Прычым, ну, пра поспехі ўжо можна было б нешта сказаць, да? Пра поспехі тэлебачання і ўлады час ад часу просто трубяць ва ўсе трубы, пачынаючы ад атамнай электрастанцыі, космасу, там чаго заўгодна. Але не, пра поспехі таксама людзям казаць складана. Найбольшая доля тых, хто не змог указаць ні правалаў, ні поспехаў, то бок цалкам у зоне маўчання, гэта ўжо жанчыны і моладзь. Калі ж казаць пра тых, хто ўсё ж таки мае меркаванне адносна поспехаў няўдач, то сярод дасягненняў за апошнія 5 гадоў адзначылі мір. Усё ж таки мір і адсутнасць вайны — гэта такі стрыжань цяперашняга светаўспрымання. Другі момант — это захаванне сацыяльнай дзяржавы, медыцына, адукацыя перш за ўсё, і пэўную стабільнасць і бяспеку ў розных сферах. Зноў жа, гэта хутчэй так працуе як ідэалагема, стабільнасць і бяспека, таму што там і энергетычная, і прадуктовая, і ўсё што заўгодна. Спіс поспехаў за апошнія 30 гадоў прынцыпу вельмі падобны на тое, што мы бачым за пяцігодку з невялікім дапаўненнем. Абарона эканомікі ад калапсу, то бок не зваліліся як бы ў крызіс, да? І захаванне незалежнасці і суверэнітэту краіны. Агулам падаецца, што можна вось гэта зафіксаваць дасягненні, што называецца выжылі. Не развіццё, не поспехі, якія поспехі, як поспехі, а проста захаванне сітуацыі на нейкім такім мінімальным узроўні. Жывыя і слава Богу. Тут больш падрабязна па полу узросту можна паглядзець, калі каму будзе цікава. Неўдачы. За апошнія 5 гадоў, як гэта не дзіўна, і за 5, і за 30 яны спіс даволі аднолькавы. І цалкам чакана. Гэта усталяванне аўтарытарнай улады і рэпрэсій, гэта рост коштаў на фоне нізкіх заробкаў, а таксама як праблемы ў эканоміцы і агульны заняпад краіны. Самае цікавае узнікае, калі мы параўноўваем спісы поспехаў і дасягненняў, то бок правалаў і бонусаў. Атрымліваецца, што фактычна адны і тыя ж сферы рэспандэнты часцяком ацэньваюць супрацьлеглым чынам, натуральна. Адны кажуць, што гэта дасягненне, а другія кажуць, не, гэта правал. Напрыклад, сучасны стан эканомікі некаторыя бачаць як дасягненне, ну таму што яна проста працуе, хай і не вельмі добра, але працуе, захоўваецца там пэўна энергетычная бяспека, харчовая бяспека. А другія кажуць, не, спадарства. Насамрэч, існуючы стан эканомікі — гэта правал. Гэта інфляцыя, гэта галеча, гэта адсутнасць росту ў галінах і гэтак далей. Тое ж самае адносна ацэнак бяспекі і чаго заўгодна. Фактычна можна казаць, што такія супярэчнасці адлюстроўваюць розніцу чаканняў на больш высокім узроўні. Адны
згодныя на максімальна і дастаткова жорсткія умовы трэба было ўсё ж таки умовы апекі ўзяць у лапкі. На жорсткія умовы апекі з боку дзяржавы, а другім трэба самастойнасць, лібералізацыя, развіццё, поспех. І ў гэтым сэнсе менавіта тут хаваецца розніца паміж успрыманнем рэжыму як апекуна, як прыгнятальніка. Чым гэта розніца, хутчэй за ўсё, мае больш эмацыйнае, чым рацыянальнае паходжанне. Таму што на ўзроўні сэнсу, па вялікаму рахунку, хутчэй ёсць пэўная пустэча. Калі абагульняць і рабіць высновы, то у гэтым даследаванні мы прааналізавалі дынаміку вобраза беларускага рэжыму ў вачах саміх беларусаў і беларусаў. Гэта зроблена на аснове некалькіх сацыялагічных даследаванняў нашага ўтымлення. І галоўныя вывады. Першая выснова. Рэжым Беларусі – гэта проста неверагодны прыклад аўтарытарнага менеджера траўмы, які ўмела сумяшчае роль і апекуна, і прыгнятальніка, робячы акцэнт то на адным, то на другім у залежнасці ад патрэбы. Гэты менеджер траўмы сістэматычна выкарыстоўвае калектыўную траўму, якую ён сам жа і канструюе, а часцяком і сам яе робіць, як адну з ключавых прылад кіравання, перш за ўсё, ўнутры краіны. Другая выснова. Больш тэарэтычная, але, мне падаецца, і больш важная. У адносінах паміж уладай і грамадствам галоўным з'яўляецца статус ахвяры. Менавіта ад таго, ці прымае грамадства вось гэты статус, ці прызнае яно сябе ахвярай, ці адмаўляецца ад гэтага. Менавіта ад гэтага выбару залежыць, якая з роляў рэжыму становіцца больш выпуклай, ужо не залежачы ад жадання самого рэжыму. Грамадства вызначае, якім быць рэжыму. Альбо прыгнятальнікам, альбо апекуном. І сучасная дынаміка дэманструе ўзмацненне, хутчэй, кампанента прыгнятальніка. Зразумела, гэта напакуль, гэта хутчэй у межах гіпотэзы, трэба назіраць, як будзе развівацца сітуацыя надалей, але успрыняццё рэжыма Лукашэнкі як апекуна і міратворца на цяперашні момант, здаецца, пакрысе пачынае прытухаць. І ўсё больш такім выпуклым становіцца вобраз рэжыма як прыгнятальніка. Зразумела, што калі вось казаць пра гэту траўма-стадыс і калектыўныя траўмы, многія палітычныя рэжымы маніпулююць калектыўнай траўмай. Гэта ў пэўным сэнсе такая норма. Аднак у нас ёсць сапраўды спецыфіка, вельмі цікавая, і, падаецца, з ёй можна працаваць. Беларускі рэжым выкарыстоўвае траўматычны досвед, калектыўныя траўмы, як механізм пастаяннай рэтраўматызацыі грамадства, як спробу пастаянна прасоўваць наратыў аб тым, што беларускае грамадства ахвяра. І толькі такім яно, грамадства, можа быць. Пры гэтым з самого сябе рэжым пазіцыянуе, часцяком спрымаецца, як апякун, без якога грамадства чакае альбо паглынання Расіі, альбо панскай Польшчы і гэтак далей. Пры гэтым жа рэжым абсалютна спакойна можа дазволіць сабе быць і прыгнятальнікам, які моцна, жорстка цісне на грамадства, і гэтага абсалютна не саромецца. У гэтым сэнсе, я ўжо казаў, але падкрэслю, ось прыгнятальнік і апякун у гэтай ролі, у гэтай логіцы, гэта адна і тая ж медаль з розных бакоў. Вось що залежыць ад грамадства. Калі грамадства прымае гэты статус, як у 90-е, тады агрэсіўная апазіцыя інтэрпрэтуецца як апека. Все нормально. Сам рэжым як апякун, ахоўнік і гэтак далей. Калі ж як у 20-м грамадства адмаўляецца ад залежнага статусу, кажа, мы не ахвяры,
і імкнецца да ролі актыўнага суб'екта, тады ўлада пераходзіць у пазіцыю прыгнятальніка, недамоваздольнага, да? І пачынае паводзіць сабе натуральна як траўмаваны агрэсар. З іншага боку, зразумела, што не заўсёды магчыма ўсё вызначаць толькі ўнутранай логікай у краіне. Кантэкст, геапалітычны кантэкст, рэгіянальны кантэкст, ён моцна ўплывае ўсё ж такі час ад часу. Асабліва, калі на межах разгортваецца вайна. Ну, тады вось такая пагроза, зразумела, падштурхоўвае грамадства ўсё ж такі да такіх прыняцця такой апекі, абароны, такіх мірных памкненняў, жадання убачыць і высока ацаніць мірныя такія, паколькі шчырымі яны былі ці не былі, такія інтэнцыі з боку. Але зноў жа падкрэслю, што бачыцца, я думаю, спадзяюся, што гэтая тэндэнцыя яна будзе расці, нарастаць. Зараз вобраз рэжыму як захавальніка міру пакрысе дэвальвуецца. Вось. Думаю, на гэтым можам скончыць. Дзякуй. Калі у каго ёсць. Дзякуй вялікі, Геннадзь. Шановное спадарства, я нагадаю, што мы чакаем ад вас пытанняў, ці ручку падымайце. Так, я бачу, падняла Ірына Сідорская. Ірына, калі ласка, вам слова. Дзякуй, спадар Геннадзь, вельмі цікава. Ну, я разумела, што будзе цікава, таму і прыйшла. Але ў мяне ёсць пытанні да вас менавіта да тэарэтычнай рамкі і да метадалогіі. Вось само паняцце калектыўнай траўмы, мне здаецца, вельмі міждысцыплінарным і яшчэ зусім не кансэнсусным для нашага беларускага інтэлектуальнага кам'юніці. І вось мне не хапіла, ну, і уласных ведаў на гэтую тэму, гэта зразумела, але ўсё ж такі здаецца, ну, звычайна меня цікавяць высновы, якія зрабілі даследчыкі, а тут я не магла, можа, ацаніць гэтыя высновы, бо менавіта не зусім зразумела вось гэтая тэарэтычная рамка. Вось яшчэ раз, гэта вельмі міждысцыплінарнае паняцце, розныя навукі па-рознаму падыходзяць, у межах адной навукі таксама існуюць розныя падыходы. І вось мне здаецца, што тут, напэўна, павінны нейкія ваши, перш за ўсё, высілкі, ну, раз вы як бы прасоўваеце гэты падыход, вось менавіта па дыскусіях наконт самого паняцця і самой з'явы. І гэта як бы неабходна як самастойнае, не тое, што предваряе даследаванне, а тое, што існуе як самастойны аб'ект вывучэння, дыскусіі і гэтак далей. І тут вось тады ў мяне пытанне, ці правільна я зразумела, што калі мы прымаем, я маю на ўвазе ў шырокім сэнсе, мы, беларусы, прымаем на сябе паняцце ахвяры, то тады, значыць, ну вось толькі гэта магчыма ў дыхатаміі ахвяра-агрэсар. А вось калі мы не прымаем на сябе паняцце ахвяры, то тады мы як бы больш суб'екты, больш актары і гэтак далей. Але я таксама не ўпэўнена, што так ёсць. Мне здаецца, можа зразумець, што ты на нейкі час быў альбо была ахвярай, гэта першая кропка, каб выйсці з гэтай сітуацыі. Бо калі ты гэтага не разумееш і адмаўляеш гэтую сітуацыю, ну ты тады не пойдзеш далей. Хаця, напрыклад, нават у гендерным гвалце таксама ж там ёсць розныя падыходы. Адны лічаць, што можна гаварыць пра ахвяры, а другія гавораць, што нельга гэтае слова нават як бы выкарыстоўваць. Да, тады толькі пацярпелыя. Вось пацярпелыя, але не ахвяры.
Ну і другое пытанне тады больш такое кароткае да метадалогіі онлайн апытанні былі выбраныя таму, што гэта як бы адзіны магчымы варыянт, бо мне здаецца, што фокус-групы і глыбінныя інтэрв'ю ну былі б лепей. Дзякуй. Вялікі дзякуй за пытанне. Я пачну з канца. Таму што ўсе пытанні вельмі важныя, вельмі ўдзячны, асабліва за першае, таму я яго ставлю на салодкую, умоўна кажучы. Чаму онлайн апытанні? Таму што сэнс быў у тым, каб вывучаць вось гэты досвед і траўматычны досвед, што мы рабілі раней, і зараз успрыняццё рэжыму сацыялагічным чынам на ўзроўні грамадства цалкам. І адсюль мы пераходзім да другога пытання. Сапраўды, траўматычны досвед, роўна як і траўму, і асобна калектыўную траўму, можна вывучаць вельмі па-рознаму. І наш падыход базуецца якраз такі на тым, што персанальны досвед мы не чапалі. Гэта не наша справа, гэтым сапраўды мусяць займацца адмыслоўцы, і псіхолагі, псіхатэрапеўты і гэтак далей. Але калі мы кажам пра калектыўную траўму, пра калектыўны траўматычны досвед, гэта ўжо суперспецыфічная штука, якой мусяць займацца, прапрацоўваць ну, можа, і сацыяльныя псіхолагі, але і мастакі, якія мусяць гэта зафіксаваць і паказаць, што так, было гора, але мы выйшлі з яго мацнейшыя. Гэтым мусяць апекавацца і філосафы гэтай тэмы, каб асэнсоўваць гэты феномен на непаўсядзённым узроўні. Тое ж самае датычыць і сацыёлагаў, і палітолагаў. І тут я прыходжу да першага пытання, за якое, яшчэ раз падкрэслю, асабліва вялікі дзякуй. Сапраўды, трэба, як мне падаецца, было б тэму траўматызацыі з аднаго боку, з другога боку, менавіта калектыўнай траўмы, неяк так калектыўна асэнсаваць. Таму што зараз, безумоўна, працэс асэнсавання тэрапіі, ён ідзе. Разам з тым ідзе і працэс рэтраўматызацыі. Таму што для розных груп, асабліва тых, хто ў Беларусі, гэта ўсё бачна і адчуваецца вельмі балюча. Што магу, я ў гэтым напрамку рухаю, таму што быў праект па калектыўнай траўме грамадства, артыкул напісаны, дарэчы, другое месца заняў сярод артыкулаў за мінулы год. Зараз я таксама буду рабіць, яна мне ўжо напалову гатовая, акадэмічны артыкул вось па дадзеных гэтага даследавання. Прэзентацыя, яна ўсё ж таки была, задумвалася, і як фармат яна прадугледжвае не вельмі акадэмічны стыль выкладання вынікаў, але акадэмічныя такія звесткі, тэкст, прадукт, ён, безумоўна, будзе асобны. Я памятаю, што на адной з канферэнцый мы з вами гаварылі, што трэба было б нешта зрабіць вось для такога акадэмічнага даследавання, як мінімум абмеркавання, асэнсавання. Ну, на жаль, зараз я рабіў пэўныя высілкі ў гэты бок, але ўсе мы ведаем, што зараз адбываецца з фінансаваннем, асабліва з фінансаваннем даследчыцтва. Ну, але рукі не складаем, нешта робім. Тому дзякуй за пытанне. Дзякуй за адказ. Яшчэ якія ёсць пытанні, ці няма? Шановне гаспадарства, тогда я дазволю себе задать так само пытание на правах модератора. Геннадий, вот вы сказали, что проблемы, самая главная проблема, якая хвалюе насельніцтва, узровень заробкаў. І вот вы ўжылі такі выраз, людзям перастае хапаць грошай на жыццё. Слухайце, я паглядзеў дадзеныя Белстата, я пералічыў праз курсы. Медыянны заробак лістапад 2020 году $366, медыянны заробак травень 2025 году 674, рост на 84%, амаль удвая.
И вы говорите, что не хапает, так а тады хапала? Спадар'ё, это не я кажу. Медыянны заробак не сярэдні, сярэдні вырас яшчэ больш. Сярэдні вырас удвая. Вот. А медыянны вырас настолькі. Это, Так то не я кажу. это Я, нет, это відавочна нейкі суб'ектыўны феномен. То есть безумоўна, безумоўна. объективно люди не збяднелі. І больш таго, Так. статыстыка паказвае наадварот шалёны рост заробкаў. Да. І мы бачым, што да, калі мы возьмем даследаванне 24-го года, 23-24, і там самае ранняе 25-го года, мы будзем бачыць высокія такія высокі аптымізм эканамічны, да? Усё добра, усё класна, атрымліваем грошы, гэтак далей, заробкі, але зараз я думаю, што пачынае даганяць асэнсаванне, што гэта не проста так. Таму што заробкі растуць, але кошты таксама растуць. Тарыфы растуць, падаткі растуць, ціснуць па ўсіх напрамках. І мне падаецца, што вось гэты эканамічны песімізм, які зараз пачынае з'яўляцца, ён такі выніковы. Таму што, як я разумею, кошты ж таксама на месцы не стаяць. Людзі пачынаюць Я глядзець... выбачаюсь, Геннадий, я дал дадзеныя даляровые заробки. Это значит, яны как бы мікшуюць рост ценаў. Это реальный заробак. Смотри, ну што я могу сказаць? Тут трэба глядзець, трэба капацца, да? Таму што па вялікаму рахунку трэба праводзіць накіраванае даследаванне, і тут можна пагадзіцца з спадарняй Ірынай, што колькаснае даследаванне было б вельмі добра узбагачаць якаснымі, распытваць, размаўляць, дык а чаму? Хто замінае? Ну, прынамсі, я ж кажу, вось што мяне здзівіла, гэта калі так узбуйніць пытанне і глядзець не толькі на адну праблему, а пазбіраць у групы. Ну, ще кажучи, я гэта рабіў вымушана, таму што мне было цікава параўнаць, як гэта было з мінулымі гадамі. А фармулёўкі, скажам, інстытута сацыялогіі крыху адрозніваліся ад тых, што мы выкарыстоўвалі. І калі вось узбуйніць, вось гэта вельмі дзіўны пераход ад таго, што проста людзі раней наракалі на кошты, а зараз кажуць, ёлкі, а зараз зарплаты, пенсіі не хапае. Гэта такая вельмі цікавая тэндэнцыя, як мне здаецца. Вось. І таму мы будзем глядзець. Шановное господарство, яшчэ раз закликаю вас задавать пытанні, калі яны у вас ёсць, хоць пісьмова, хоць голосам. Можно я? Так, калі ласка, Валерий. Валерий Карбалевич. Геннадий, дзякую за выступ, за доклад, за даследаванне. У мяне такое пытанне, якое тычыцца вашых высноваў. Значыць, адно з галоўных высноваў тое, што у рэжыма павялічваюцца праблемы у адносінах з грамадствам, асабліва па меры таго, як тэма вайны адыходзіць трохі на другі план. Там, а на першы план праблемы праў чалавека, і таму гэта рост праблем для рэжыма. Але іншая ваша выснова сведчыць пра тое, што у асяроддзі моладзі, наадварот, лаяльнасць да рэжыма самая высокая. І тут узнікае пэўная супярэчнасць, калі мы кажам пра тренды, калі мы кажам пра будучае. Вот это пакаленне новае, якое уладам удалося ўзяць пад кантроль, ці ўдаецца ўзяць пад кантроль, ну вось яно як бы, калі яно пашырыць свой уплыў, то гэта абвяргае галоўны тренд, што ёсць праблемы для ўлады. Ці не? Дзякуй за пытанне. Вельмі слушнае і вельмі балючае ў пэўным сэнсе. Але не адвяргаюць адзін аднаго, таму што гэтыя высновы датычаць розных
маштабаў тэмпаральных. Тыя тэндэнцыі на выпячванне агрэсіўнага боку у вобразе рэжыма, гэта тое, што мы маем зараз. І гэтыя тэндэнцыі тэарэтычна, за апошнія 5 гадоў некалькі разоў змяняўся вобраз, да? Дамінуючыя як бы чынні. А тое, што тычыць моладзі, гэта будзе складацца і ўплываць там на працягу доўгага часу. 5, 7, 10, 15, 20. Таму супярэчнасці тут няма. Адзінае, што я б не пагадзіўся, што як вы сфармулявалі, што менавіта сярод моладзі такая тотальная як бы залежнасць альбо 100% легітымнасць рэжыму. Не так крыху. Тэндэнцыя такая назіраецца, і это вельмі такая кепская штука. Але не я першы пра гэта кажу. Да? По-мойму, у 24-м яшчэ годзе Максім Кудревіч на базе сваіх даследаванняў пра гэта казаў. Недавно тое ж самае так адзначыў Філіп Пікан. Яно ёсць. І зусім не дзіва, што такое ёсць. Да? Таму што прапаганда ж працуе не толькі праз медыа, як мы ведаем. Просто страшэнная механіка такога кшталту запущена ў школе. З аднаго боку мы можам казаць, што дзеці не дурныя, ва ўсіх ёсць інтэрнэт і гэтак далей. Але прапаганда ж уплывае не толькі праз тое, што я сёння сказаў, а хтось сказаў, ёсць, так і робім. Это монотонная, нудная, штотыднёвая, монотонны, нудны, штотыднёвы ўплыў. На уроках, на этой наглядной агітацыі, у тыктоках. Калі паглядзець жа за апошнія там гады, праўладныя наратывы у моладзевых соцсетках, яны пашырыліся проста немаверна. Усё гэта працуе, усё гэта, на жаль, дае плён. Шановнае гаспадарства, яшчэ, можа быць, у каго-то ёсць пытанне. Я бачу, што пытанняў няма. Так што час, які нам быў вылучаны на гэтую сустрэчу, на гэтую дыскусію, ужо вычарпаны. Так што дзякуй вялікі Цэнтру новых ідэяў, які зладзіў гэты выступ. Дзякуй Геннадзію за вельмі цікавае, выдатнае выкладанне сваіх вынікаў свайго даследавання. І да новых сустрэчаў. Дзякуй усім, што прыйшлі. Дзякуй, спадар Юрый, за мадэрацыю. Да пабачэння. Дзякуй, да пабачэння.